З майго пункту гледжання можна зафіксаваць, што беларусаў было ў сярэдзіне 20 стагоддзя прыблізна 30 000 чалавек. Калі казаць пра сталых жыхароў, якія там знаходзіліся. Таму сярод людзей, якія наймалі на працу, беларусы разглядаліся як тыя, хто можа працаваць, тыя, хто не будзе вараваць, то есть ім можна давяраць і разлічыць на тое, што яны будуць пастаяннымі працаўнікамі. І, на жаль, з-за таго, што не мелі магчымасці на сваіх ажаніцца, шмат маладых людзей так і засталіся халастымі і не склалі сем'і. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства, з вами падкаст «Так склалася гістарычна» і я, Дзягель Ганна. Рада вас вітаць у нашым новым выпуску, прысвечанаму вельмі цікавай тэме. Як звычайна, конечно, але тут у мяне ёсць яшчэ і асабісты інтарэс. Перш чым мы перайдзем да тэмы, я заклікаю вас пісацца на соцсеткі падкасту, Instagram, Telegram, Facebook, дзе вам зручней. Я там стараюся размяшчаць розную цікавую інфармацыю, акрамя, власна кажучы, анонсаў падкастаў. Я вельмі удзячная спонсорам падкасту на платформе Patreon і на платформе Buy Me Coffee. А таксама у сярэдзіне выпуска ў нас будзе сумесная рубрика разам з онлайн-гіпермаркетам 21 век Buy. Не пераключайцеся, там будзе цікавыя факты аб беларусах. Сёння ў гасцях падкасту кандыдат гістарычных навук, дацэнт, даследчык беларусаў у Аргентыне Сергей Шабельцаў. Добрый дзень. Добрый дзень. Я вельмі рада вас вітаць сёння ў студыі, таму што, власна кажучы, мне такі ёсць асабісты інтарэс да гэтай тэмы, таму што брат майго прадзядулі у 1924 годзе, наколькі я ведаю, то бок 100 год таму, власна кажучы, з сям'ёй выехаў у Аргентыну. І у пачатку 2000-х вось гэтая сувязь узнавілася з нашымі родзічамі ў Аргентыне. І, дзякуй Богу, з'явіліся сацыяльныя сеткі, і цяпер у мяне шмат сяброў з Аргентыны, якія носяць прозвішча Федыніч. Яны захавалі сваё прозвішча, і гэта ўсё нашчадкі вось гэтых родзічаў, брата майго прадзядулі. У сувязі з гэтым мне такое першае пытанне, можа быць, таксама асабістае да вас. Чаму вы зацікавіліся гэтай тэмай? Чаму яна вам так цікавая стала? Дзякуй за пытанне, але ў мяне няма ніякіх асабістых прычынаў займацца гэтай тэмай, паколькі я вучыўся ў аспірантуры ў Кіеве. І калі мой навуковы кіраўнік даведаўся пра тое, што мне цікава Лацінская Амерыка, ён сказаў, што трэба выбраць тую тэму, якая была звязана як з Украінай, так і з Лацінскай Амерыкай. А гэта тэма можа быць толькі дыяспара. А я ж усё ж такі беларусы, таму мне было цікава даследаваць беларусаў. Быў такі сегмент украінцаў сярод усіх украінцаў у Аргентине, якія арыентаваліся на Савецкі Саюз. Прасавецкія украінцы былі разам з беларусамі, у іх былі асобныя, а пасля і агульныя арганізацыі. І таму я выбраў гэтую тэму беларусы і украінцы ў Аргентине і іх сувязі з радзімай. І пасля гэтага я напісаў гэтую кандыдацкую дысертацыю. А пасля я засяродзіўся на вывучэнні толькі беларусаў. Тут вельмі шмат людзей, якія прыехалі з Аргентины ў савецкі перыяд, таму я з імі сустракаўся, запісваў успаміны, выдаў 2 зборнікі, назапасіў матэрыялы, пасля напісаў гэтую манаграфію. Манаграфія тоўстая. Вось яна ляжыць перада мной, яна такая вельмі манументальная, я б сказала, вельмі цікава. Я пачала чытаць, не ўсё прачытала, але вельмі цікава. Вы сказалі, што вось беларусы, украінцы разам. Скажыце-ка, ласка, першае такое пытанне. А як знайсці беларусаў, як ідэнтыфікаваць беларусаў у Аргентине? Я, скажем, адкажу на гэтае пытанне наступным чынам. Калі вы цікавіцеся асабістым лёсам тых ці іншых беларусаў, і калі вы ведаеце прозвішча гэтых беларусаў, то гэта можна зрабіць. Ёсць аргентинскі сайт, ён называецца Semla.com. У маёй манаграфіі ён узгадваецца. І там проста прозвішча чалавека можна вбіць у акенца, дзе гэты пошук. І калі ён легальна въехаў у Аргентину, тады звычайна падаюцца дадзены, калі прыехаў, на якім параходзе прыехаў, якая яго прафесія. Можна ўбачыць, ён асабіста прыехаў ці разам з сям'ёй, там ёсць дадзены, ён жанаты ў гэты перыяд быў ці. То есть вось такія кароткія звесткі можна даведацца па гэтаму сайту. Аргентинскі ўрад усё, што можна, зрабіў, каб гэтая база дадзеных была ў інтэрнэце, і яна адкрытая, можна гэтым карыстацца. Але калі казаць пра маю тэму, то
прадмет даследавання гэта ж беларусы. Трэба абгрунтаваць, каго я вывучаю, таму што беларусы гэта людзі, якіх так называлі ў розных краінах. Тут ёсць праблема, каб высветліць, колькі іх прыехала з расійскай імперыі пасля міжваеннай Польшы ў Аргенціну. А праблема ў тым, што статыстыка аргенцінская толькі фіксавала грамадзянства чалавека, які прыехаў у Аргенціну. Таму, калі мы кажам пра вось гэтую статыстыку аргенцінскую, яна вялася з 1857 года, і па гэтай статыстыцы зафіксавана, што ў перыяд расійскай імперыі, вось з другой паловы 19-га і першая палова, прабачце, пачатак 20-го стагоддзя, прыехала 163 тысячы грамадзян Расіі. Сярод іх трэба шукаць беларусаў. Усіх, хто прыехаў у Аргенціну, называлі проста русу, то есть яны рускія, таму што яны з Расіі прыехалі з Русіі. Але калі мы кажам пра эміграцыю з расійскай імперыі, то яна была забаронена, то есть не было легальнага права выезду за межы расійскай імперыі на сталае пражыванне за мяжой. Выключэнне рабілася толькі для яўрэяў. Аргенціна адным з яўрэйскіх мецэнатаў, мільянераў па прозвішчы Гірш была выбрана як краіна новая радзіма яўрэяў. І ён вырашыў, чаму яўрэі будуць пакутваць у расійскай імперыі, там быў антысемітызм. Хай яны пераедуць у Аргенціну. То есть вось такая у яго была мара, не проста нават перавесці гэтых яўрэяў у Аргенціну, а нават іх асадзіць на зямлю, каб яны вярнуліся да таго занятку, якім яны займаліся калісьці вось у былыя часы до выгнання яўрэяў. І таму вось аргенцінцы, калі казалі пра выхадцаў з Расіі, яны называлі іх русо, і для іх давалася, што гэта адні яўрэі. То есть вот калі кажуць русу, это маецца на ўвазе яўрэй, які прыехаў з расійскай імперыі. І пасля нашыя людзі, якія прыязджалі з Польшы, яны казалі, пра іх казалі, што яны палякі, палякаў, і яны казалі, што яны палякі. А калі казалі паміж сабой, што вось пойдзем у краму да рускага, мелася на ўвазе, пойдзем у краму да яўрэя. Нават былі такія смешныя выпадкі, калі нейкага рускага двараніна пыталі, калі даведваліся, што ён рускі, а дзе знаходзіцца ваша сінагога? Таму што вось лічылі, рус это яўрэй. Вось праблема, а колькі беларусаў прыехала з расійскай імперыі. І можна карыстацца толькі агульнымі такімі прыблізнымі данымі. І гэтыя дадзеныя кажуць пра тое, што з расійскай імперыі увогуле выязджала праваслаўных рускіх, куды залічвалі як беларусаў, украінцаў, так і велікаросаў. Прыблізна 5% толькі. Ва ўсе краіны вось выехаў прыблізна 5% толькі з усіх тых, хто эміграваў з расійскай імперыі. У Аргенціну, здаецца, вось гэтыя 5% павінна быць, можа быць, даже і меней, таму што яўрэяў там мэтанакіравана перавозілі. Можа быць, а можа і не. У любым выпадку, вось калі лічыць, што 5% прыблізна гэта праваслаўныя, то атрымліваецца крыху больш за 8 тысяч было украінцаў, беларусаў і рускіх. І там дзейнічала місія дыпламатычная расійскай імперыі. Амбасада дзейнічала на две краіны адразу, на Бразілію і на Аргенціну. І там быў перыяд, калі гэта амбасада магла знаходзіцца ў Буэнос-Айрэсе, але ў большасці выпадкаў яна знаходзілася ў Рыё-дэ-Жанейра, у Бразіліі. Да, і вось тады дыпламатычныя функцыі выконваў святар праваслаўны, які дзейнічаў у Буэнос-Айрэсе. І вось гэты святар, здаецца, напярэдадні Першай светнай вайны, ён казаў, вось тут рускіх прыблізна 3-4 тысячы чалавек, і з іх беларусы складаюць 25-30%, маларосы складаюць каля 70-75%, а вось велікаросаў вельмі мала. То есть, ну вось і калі глядзець на гэтай лічбы, то атрымоўваецца, што 2500 праваслаўных беларусаў вось калісьці былі ў Аргенціне. Падчас існавання расійскай імперыі. Падчас існавання расійскай імперыі. Тут трэба яшчэ дадаць тое, што, верагодна, там былі і католікі з Беларусі. Маецца на ўвазе сяляне католікі. Але ў тыя часы ўсё ж такі, калі мы кажам пра салідарныя вось гэтыя паводзіны людзей, то яны вызначаліся ў першую чаргу вось не культурай, а рэлігіяй. І католікі ўсё ж такі трымаліся разам, і яны салідарна дзейнічалі. І католікі з Беларусі, яны лічылі сябе палякамі і да палякаў туліліся. Але калі католікі былі з губерні, якія называліся беларускімі, а тады гэта была Мінская, Магілёўская, Віцебская губернія, то яны маглі таксама называцца беларусамі. Таму я вось лічу, што можна вось гэтую лічбу 2,5 праваслаўных беларусаў яшчэ дабавіць і прыблізна 500 можа быць католікаў, якія маглі атаясамляць сябе з Беларусі. І атрымліваецца, што прыблізна 3000 беларусаў
беларусаў пры самым лепшым выпадку было у Аргентине з расійскай імперыяй да першай сусветнай вайны. То есть такія лічбы, якія вось сустракаюцца пра тое, што беларусаў было 30 тысяч перасяленцаў з расійскай імперыяй, гэта занадта высокія лічбы, нічым ніколі не абгрунтаваныя і майго пункту гледжання недарэчныя. 3000 беларусаў былі ў Аргентине часова ці не часова у лепшым, самым лепшым выпадку. Так, гэта такім чынам першае пранікненне беларусаў на свет. Хваля беларусаў у Аргентине. Так, а якая была другая хваля? Другая хваля была пасля заканчэння першай сусветнай вайны, і яна датычылася толькі беларусаў, якія жылі ў заходняй Беларусі, якая да 1939 года знаходзілася ў складзе Польшчы. І зноў ж такі мы не ведаем, колькі беларусаў прыехала ў Аргентину, таму што іх фіксавалі як палякаў. Але калі мы будзем казаць пра польскую статыстыку, яна вялася толькі з 26-го года, то есть не поўныя дадзеныя. У гэтай польскай статыстыкі фіксавалася канфесія чалавека, які выязджае за мяжу. І калі глядзець на гэтыя лічбы, то атрымоўваецца, што прыблізна 70 тысяч чалавек, польскіх грамадзян, былі праваслаўнага ці грэка-каталіцкага веравызнання. То есть вот сярод гэтых 70 тысяч ёсць пэўная частка беларусаў. І калі мы будзем глядзець на польскіх прадстаўнікоў, якія прыехалі ў 40-м годзе ў Аргентину, калі пачалася ўжо другая сусветная вайна, і калі яны вербавалі польскіх грамадзян у войска польскае, то гэтыя прадстаўнікі казалі, вось прыблізна 200 тысяч польскіх грамадзян тут жыве, з іх 220 тысяч беларусаў. І гэтая лічба таксама 10 дублюецца, вось менавіта 20 тысяч. Хутчэй за ўсё так і было. То есть палякаў этнічных сярод гэтых эмігрантаў было толькі 20%. Вельмі шмат было украінцаў, шмат было яўрэяў з другой Рэчы Паспалітай і прыблізна 20 тысяч беларусаў. Мне падаецца, нават можа быць іх было крыху менш. Але мы не можам вызначыць вось сярод гэтых 70 тысяч, нельга дакладна сказаць, 50 тысяч гэта украінцы, а 20 тысяч беларусаў. Тут так нельга падлічыць, таму што няма дадзеных. Калі мы будзем казаць ужо пра савецкі перыяд пасля другой сусветнай вайны, тут пісьменнік Губарэвіч, калі прыехаў у Аргентину, я так зразумеў, што ён матэрыял збіраў для сваёй кніжкі, а ён вымушаны быў, безумоўна, кантакты мець з савецкай амбасады. Амбасада з'явілася ў Аргентине савецкая толькі ў 46-м годзе. Вось у тыя часы яна з'явілася, а ў тыя часы вось гэтыя польскія грамадзяне, беларусы і украінцы займелі магчымасць абмяняць свае пашпарты на савецкія, што шмат гэтых людзей зрабіла. І вось калі мы кажам пра гэтыя дакументы ў Савецкім Саюзе, якія запаўняліся, там была графа нацыянальнасць. То есть беларусы указвалі сваю нацыянальнасць. І вось гэты Губарэвіч казаў, што ён не спасылаўся ні на кого, але ён казаў, што вось беларусы тут у Аргентине прыблізна 30 тысяч чалавек. Можа быць, ён лічыў, што пасля другой сусветнай вайны яшчэ прыехалі вось так званыя уцекачы. Так? Але калі казаць пра вось звесткі пра беларусаў, якія пасля другой сусветнай вайны з'ехалі на захад і яны кантактавалі, то можна сказаць, што вось беларусаў у гэты час у Аргентине было не вельмі шмат. То есть я вось па прозвішчам ведаю 50 чалавек. Конечно, я толькі ведаю тых, якія сустракаюцца ў перапісцы, якія сустракаюцца ў нейкіх там грамадскіх арганізацыях, і яна толькі была адна, вельмі кволая і недоўга працуючая. І хутчэй за ўсё іх было меней тысячы. Просто калі параўноўваць з украінцамі, якіх заўсёды было шмат, украінцаў было некалькі тысяч. Казаць, што там вось шмат тысяч беларусаў прыехала, нельга. І з майго пункту гледжання можна вось зафіксаваць, што беларусаў было ў сярэдзіне 20-го стагоддзя прыблізна 30 тысяч чалавек. Калі казаць пра сталых жыхароў, якія там знаходзіліся. А пасля, у 50-е гады, калі быў крызіс у Аргентине эканамічны і палітычны у тым ліку, прасавецкія беларусы, яны з'ехалі ў Савецкі Саюз, прыблізна 2000 чалавек. А хто з пасляваенных уцекачоў у Аргентине знаходзіўся, яны звычайна выязджалі ў Злучаныя Штаты Амерыкі. То есть тыя, хто застаўся, гэта нязначная колькасць, і вось 30 тысяч у сярэдзіне 20-го стагоддзя гэтая колькасць беларусаў у Аргентине, а пасля яна змяншалася. Колькі зараз беларусаў у Аргентине сказаць я не магу, і здаецца, ніхто не можа, таму што ў перапісы насельніцтва Аргентины графа нацыянальнасць не ставіцца, таму што
яны ўсе лічацца аргенцінцамі і нават вось калі пытаюць хто ты па нацыянальнасці, гэта ўжо дае магчымасць чалавеку думаць, а хто ж ён, і мабыць ён вот задумаецца, можа ён не аргенцінец. Вот каб такой сітуацыі не было у Аргенціне, такую графу зусім не ставят. І колькі там беларусаў сказаць немагчыма. Калі казаць пра беларускую амбасаду, яна не падае, здаецца, ніякіх лічбаў. Ну а вось калі казаць пра факультэт міжнародных адносін, там адна вельмі, скажем так, недарэчная брашура выйшла пра беларускую дыяспору, і там вось казалі пра 7000 беларусаў, але нічым не абгрунтаваная гэта лічба. Там зусім зносак няма ў гэтай брашуры. Таму вось калі пачытаць, што яны пішуць пра беларусаў у папярэдні перыяд, пра іх дзейнасць, то можна сказаць, што гэтыя людзі далёкія да гэтай тэмы і веры няма гэтай лічбы. Не ведаем, колькі зараз беларусаў, але яны ёсць. Так, вось гэта самае цікавае, колькі невядома, але ёсць. Такім чынам у нас атрымліваецца такія 1, 2, 3 хвалі пераезду Беларусі. Расійская імперыя, міжваенны перыяд з заходняй Беларусі, Украіны і адразу пасля Вялікай Адчыннай і Другой сусветнай вайны. Да. Але самая масавая гэта міжваенны перыяд. А чаму міжваенны перыяд вось гэта такі масавы? Чаму так не сядзелася ў заходняй Беларусі, заходняй Украіне? Трэба сказаць, што заходняя Беларусь у складзе Польшы гэта не вельмі развіты эканамічны рэгіён. Тут звыш 80% насельніцтва жыве ў сельскай мясцовасці. Сем'і вялікія, надзелы драбяцца. Беларускі горад у заходняй Беларусі не індустрыяльны. Месцаў там для таго, каб там пайсці на працу, няма такой магчымасці. Да таго ж, да 21 года гэтая тэрыторыя не лічылася Польшай. Была ж калісьці расійская імперыя, і людзі, якія тут жылі, яны адаптаваліся да расійскіх рэаліяў. А тут Польша, трэба вучыць мову, польскую мову. Адносіны да беларусаў былі ўсё ж такі на пабытовым узроўні дзяржавы не вельмі добрыя. Вельмі шмат людзей было, якія пасля Першай сусветнай вайны, пасля заканчэння у 21 годзе баявых дзеянняў вярнуліся на радзіму з бежанства. А гэтыя людзі выязджалі, калі гэта былі вёскі ў складзе Расіі. Прыехалі, гэта ўжо Польша, а вёскі няма. Яна пры адступленні расійскіх войскаў спалена. Трэба пачынаць усё з нуля. З нуля пачынаць тут, калі да цябе адносіцца не вельмі добра мясцовыя ўлады. То есть, калі афіцыйныя нават палітыкі кажуць пра тое, што трэба вось гэтых беларусаў апалячыць, калі заходзіш у гміну і з гэтай гміны цябе выкідваюць толькі таму, што ты кажаш псячым языкам, вось как тады казалі. То есть, гэта ўсё не падабалася. Але калі казаць пра асноўную прычыну, то гэта эканамічна. Вось я размаўляў з Михаілам Моўчанам, аднім мастаком, які узгадвае гэты перыяд так. Вось слово Амерыка, яна мела магічны сэнс. Вось там багацце, вось там можна стаць заможным чалавекам, туды паехаць. І калі казалі Амерыка, маецца на ўвазе, яны мелі на ўвазе як Паўднёвую Амерыку, так і Паўночную Амерыку. І прыязджалі некаторыя, напрыклад, з Аргенціны, казалі, вось там добра усталяваўся, то есть і можна жыць, і хацелі ёю. Прапаганда была агенцтваў эміграцыйных пра тое, што вось прыязджайце, будзе вам шчасце, будзе вам зямлі, колькі заўгодна. І беларусы па эканамічных прычынах, калі жадаюць вырвацца вось гэтай паўсядзённасці, якая без перспектыў, яны ехалі, каб разбагацець. Часта яны разлічвалі там разбагацець і вярнуцца да дзяўчыны, якая абавязкова чакае. Але абсалютная большасць не рэалізавала гэтую мару. Як паехалі, там яны і засталіся. Таму што і разбагацець не атрымалася, грошаў назад няма. Калі прыедзеш, кім ты будзеш, калі вярнешся. І вось там яны і засталіся. У асноўнай большасці сваёй. Але да эканамічных дапасоўваліся прычыны асабістага, напрыклад, характару. У сем'ях некалькі пакаленняў жылі ў адной хаце. То есть жанатыя сыны ўжо жадаюць самастойна жыць, а куды тут у беларускай вёскі пойдзеш. І таму яны вось паехалі разам з сем'ямі. Дапасоўваліся палітычныя прычыны, былі ўсё ж такі пракамуністычныя настроі сярод беларускіх сялян. Яны арыентаваліся на тое, што вось тут нейкія камуністычныя арганізацыі ёсць, яны добрыя. Маецца на ўвазе камуністычная партыя заходняй Беларусі, напрыклад. І
У палітыцы звычайна яны не былі актыўныя, тыя людзі, якія апынуліся ў Аргенціне, то есть вось тут на тэрыторыі заходняй Беларусі, але маглі і ўдзельнічаць. То есть рэдкія з'явы, але такія з'явы таксама былі. І калі казаць пра палітычныя вось гэтыя сімпатыі, ўсё ж такі сялянам заходнебеларускім падабаўся Савецкі Саюз. Савецкая прапаганда была вельмі актыўная. Ім так падавалася, што вось там вельмі добра, у сялян ёсць зямля, калгасы, трактары там працуюць, там вось. То есть яны былі прасавецкія, вось прарасійскія, да, таму што яны праваслаўныя. І яны казалі, ну цяпер савецкая Расія, вось так. То есть вось і па гэтым прычынам, калі яны тут не маглі жыць з-за палітыкі, з-за асабістых нейкіх недарэчнасцяў і няма эканамічных перспектыў, сабраліся і паехалі ў Аргенціну. У гэтыя часы Злучаныя Штаты Амерыкі практычна прыпынілі уезд у ЗША. Можна было паехаць вось у Аргенціну, Парагвай, ну і вельмі рэдка, але можна было ў Канаду, напрыклад. То есть лягчэй за ўсё можна было паехаць у Аргенціну ці ў Парагвай. То есть Парагвай вельмі захвочваў уезд, таму што там была Чакская вайна такая, самая крывавая ў 20 стагоддзі ў Лацінскай Амерыкі, калі Парагвай з Балівіяй за Чак змагаліся паміж сабой, то есть лічылася, што там нафта ёсць, а нафты там не аказалася. То есть вось пасля, але людзей пазабівалі вельмі шмат, то есть просто мужчынаў не шмат. Ну і тым больш гэта індзейскія краіны, а індзейцы земляробствам не займаюцца. Ну і для эканамічнага развіцця, то есть вось Парагвай актыўна запрашаў да сябе. Яны прыязджалі, а там не гарады, а гэтыя вялікія сёлы, скажем так. То есть едзе трамвай, карова легла на рельсы, трамвай стал, і нічога не зробіш. То есть вось стадыя ідзе па Асунсьёну, гэта сталіца Парагвая. Вось такія населеныя пункты. І тыя, хто прыехаў у Парагвай, паглядзелі на гэта, а там рака паміж Парагваем і Аргенцінай, яе нелегальна можна пераехаць. Вось яны легальнымі ці нелегальнымі рознымі шляхамі перабіраліся ў Аргенціну. То есть і вось там яны аселі. Вось, дарэчы, якраз брат майго працядулі, ён акурат па эканамічных прычынах з'ехаў, таму што сапраўды іх быў надзел зямлі, і каб не дзеліць паміж братамі, таму што і аднаго вялікая сям'я была, і у другога ён з сям'ёй, 3 дзяцей дакладна, магчыма 4 дзяцей з'ехаў, і яшчэ 2, здаецца, дзяцей нарадзілася ў Аргенціне, власна кажучы. Так што гэта выпадак такі. А яшчэ, дарэчы, успомніла, вось вы казалі пра тое, што не маглі вярнуцца. Зараз таксама сваяк, свёкар маей цёці. Ён таксама з'ехаў у Аргенціну на заработкі і так і не змог вярнуцца да сваёй сям'і сюды. І ён там да канца жыцця так і застаўся, працаваў там ахоўнікам на могілках. Вось, ну, дасылаў там падарункі, нейкім чынам падтрымліваў сувязь, але не змог вярнуцца, тому што не хапіла грошай. І ў сувязі з гэтым мне да вас пытанне, да? Ўсё ж такі з'язджалі сяляне ў асноўным, працавалі агенцыі, была дапамога нейкая арганізацыйная. Так зразумела, чаму яны туды ехалі, а калі яны ўсё ж такі туды пераязджалі. Чым займаліся беларусы, дзе яны працавалі, як яны вось, ну, самае асноўнае ў эміграцыі гэта, канечне, праца, на што жыць. Як яны вось гэтае пытанне вырашалі? Калі чалавек прыязджае ў Аргенціну, ён прыязджае толькі ў Буэнос-Айрэс, то есть там ёсць іміграцыйны атэль, і ў гэтым гатэлі яны маглі жыць 5 дзён за кошт аргенцінскага ўрада. І ім расказвалі пра магчымасці, якія ў іх ёсць для працаўладкавання. І гэты міграцыйны атэль знаходіцца побач з плацам Ретіро, ён так называецца. І на гэтым плацы вось гэтыя рэкруцёры, якія жадалі набраць працоўную сілу на тое ці іншае прадпрыемства, яны таксама чакалі людзей і вось агітавалі ехаць вось на тую ці іншую працу. У беларусаў былі іх наступныя магчымасці. Яны сяляне. Прычым яны сяляне вельмі часта непісьменныя. Людзі, якія не маюць прафесіі, каб уладкавацца ў горадзе на працу, якая б давала вялікія заробкі. Таму першы ў іх такая вось натуральны такі шлях працаўладкавання гэта была праца на зямлі. Тут яны маглі рабіць наступнае. Аргенціна гэта краіна, дзе вельмі развіта была жывёлагадоўля. То есть па вырабу хавядзіны, увогуле спажыванню мяса на одну душу насельніцтва Аргенціна на першым месцы ў свеце. І у Аргенціне там вось гэтая шырокая пампа, магчымасці знаходзіцца жывёлінам на мясцовасці пад адкрытым небам круглы год. Таму жывёлагадоўля адзін шлях, але гэта, ну скажем так, спецыфіка такая, што не кожнаму беларусу гэта
падыдзе, таму што ўсё ж такі дзікія гэтыя каровы, быкі носяцца па гэтай адкрытай пампе, за імі надо глядзець і глядзець. Яны ў паддонах, якія агароджаны, там вадапой ім павінен быць. І гэтыя месцы ўсё заняты аргенцінцамі. І гэта такі каўбойскі лад жыцця, можна сказаць. Гэта, ведаеце, калі мы кажам каўбойскі лад жыцця, гэта нейкая такая романтыка адразу. А вось калі глядзець пра тое, што рэальнасці, гэта хібара у стэпу, ніякіх умоў жыцця нармалёвага няма. Грэлка нейкая керасіная на газу вось ёсць, на якой можна штосьці прыгатаваць. Побач нікога, акрамя гэтага статка авец, прабачце, статка кароў, нікога няма. То есть гэтыя каровы полудзікія, іх трэба запухваць, каб яны вось хадзілі туды, куды трэба. Калі нясецца гэты табун і чалавек побач з плотам знаходзіцца, у яго такое ўражанне, што яны знесуць усё і яго затопчуць і гэтак далей. Таму у Аргенціне была патрэба менавіта ў земляробах. І калі прыязджалі эмігранты, яны вось гэтыя варыянты гаучо, якія аргенцінскія, яны гэта не разглядвалі. Былі вольныя землі на поўначы Аргенціны, там добрыя глебы, то есть правінцыя, тады гэта нават не правінцыя, гэта проста губерніі называліся там Фармоса, Чако, аддаленыя мясцовасці, незаселеныя, зямля ёсць, індзейцы ў лесе ёсць, але яны не займаюцца земляробствам. І туды вось накіроўвалі эмігрантаў з Еўропы, з усёй Еўропы, але трэба яшчэ сказаць, што 1/3 всех эмігрантаў вось міжваеннага перыяда была з Польшчы. Таму вось калі ўбачыць нейкага бландзіна, кажуць, о, паляка, то есть і вось еўрапейскіх эмігрантаў яны аргенцінскія ўлады накіроўвалі вось у гэтую мясцовасць. І была яшчэ правінцыя Місьёнес, зноў ж такі не правінцыя, а губернія на тыя часы, зараз правінцыя. Гэта самы маленькі штат у Аргенціне зараз, але гэта вельмі, скажем так, добрае месца для жыхарства. Там субтропікі, там вельмі разнастайны жывёльны свет, раслінны свет, там лічыцца гэта батанічны сад Аргенціны, гэта Місьёнес. А тады гэта вось чырвоназём, то есть вельмі урадлівая зямля. То есть, але там вось джунглі, сельва мясцовая. І вось туды накіроўвалі. І калі казаць пра беларусаў, яны туды прыязджалі, вось вам тэрыторыя 25-50 гектараў гэтага чырвоназёма, але там сельва, лес стаіць. То есть вось яны прыязджаюць, і вось толькі тады, звычайна гэта сямейныя прыязджалі, таму што працаваць на зямлі, вось на гэтай тэрыторыі, дзе лес трэба валіць, аднаму немагчыма зусім падняць гэтую землю. А прыязджаюць сусед будзе толькі за 30 кіламетраў, першы чалавек, якога можна ўбачыць. Апрацоўвайце зямлю. І людзі вось толькі тады да іх даходзіла, у якіх умовах яны будуць жыць, колькі працы трэба, каб гэтую землю вызваліць ад леса, то есть апрацаваць. Вось першая ноч вось у сельве, яна многім запомнілася, то есть таму што трэба было буданы зрабіць вось гэтых ветак і лісцяў, а ноччу тут пачынаецца ўсё ноччу, таму што зверы тут ходзяць, днём яны дзесьці хаваюцца, вось ноччу яны пачынаюць паляваць. Птушкі таксама вось гукі розныя. Да. То есть вось першая ноч з маўпамі, якія таксама тут могуць быць. То есть яна запомнілася шмат каму. Ну а пасля трэба што рабіць? Трэба вызваляць ад гэтага леса гэтую тэрыторыю. Дрэвы такія, што іх нельга спілаваць, таму што піла ламаецца. Толькі рубіць сякерай. А ты вось сякерай зрубіш адно дрэва, яно будзе стаяць ліянамі, яна вось зацепілася за астатніе, то есть астатніе побач дрэва спіліш, не зрубіш, прабачце. Завал, а як яго вось разваліць. То есть таму нашыя людзі падсечным земляробствам пачалі займацца, то есть просто падсякалі лес. Ён у тых умовах, калі сонца моцнае, высыхаў, тады падпалівалі, гэта ўсё зжыгалася, попел як угнаенне, але зямля радзючая і без гэтага. І яны вось паміж гэтымі пнямі, нават стваламі гэтых дрэў першы ўраджай садзілі. Ну і спачатку яны жылі вось у такіх некамфортных умовах, скажем так, а паступова вось налажвалі свой быт. Гэта я пра Місьёнес, то есть і там асноўная культура, якую вырошчваюць, гэта джерба маты, то есть традыцыйны напой аргенцінцаў, гэта вось гэтая гарбата маты, то есть яны праз бамбіжу такую трубачку да яе п'ют. І вось
у гэтай мясцовасці ў місіёнасць можна яе вырошчваць. Ну і чым займаліся. А вось у Чака там чорназём, то есть там 90% бавоўны сучаснай вось Аргентины вырошчваецца ў Чака. То есть а вось людзі прыязджалі і асвоілі гэтую тэрыторыю вось з нуля зноў ж такі. То есть ну і там побач вельмі цяжкая для пражывання правінцыя Фармоза, але і нашы і там жылі. То есть вось я сустракаў чалавека, які нарадзіўся ў гэтым штаце Фармоса, то есть яго маці аргентинка, бацька беларусы і шмат сыноў, дачка, і яны там вось жывуць. Пачатку працуюць на зямлі, якая належыць нейкаму латыфундысту мясцовым, пасля выкупілі гэтую зямлю. Усё гэта впрогалаць, то есть дзеці вымушаны паляваць, то есть ходзяць у лес на дзікая качаня, якая ходзяць там палююць, ці там вось на дзікую курицу, то есть таксама якая і па вадзе ходзіць, то есть бусла аднаго мясцовага сімвала Аргентины туюю забіў, вось прыйшоў, мяса такое весьмі жорсткае. Аднойчы нават кракадзіла забілі. Ну ён разам з сабакай вось на паляванне пайшоў і загрыз сабакай яго гэтага кракадзіла. То есть прыйшоў па дарозе яго мясцовы індзейц, выпрасіў, каб яму гэтага кракадзіла далі, таму што ён мяса будзе ўжываць. А для наш Костя гэта нёс дзеля таго, каб скуру зняць і ўсё. Да, аддал індзейц, скуру зняў, ему аддал, то есть і мяса сам сел. То есть яны так сябравалі пасля гэтага. То есть як там да таго, што вось такія цяжкія ўмовы ў гэтай сельскай мясцовасці, я ўжо не кажу пра тое, што машкара там нейкія мурашкі ходзяць, то есть невядомыя. Вот дзеці прыехалі, спёка, яны босыя па гэтай зямлі прайшлі, а пад ногці вось нейкія там вось мурашкі адклалі яйкі і пачалі гніць гэтыя ногі. То есть трэба ведаць вось гэтыя абставіны. То есть і некаторыя вось калі прыехалі ў сельскую мясцовасць, яны там уладкаваліся. Некаторыя, але большасць тых, хто туды прыехаў, яны праз год, праз два разумелі, што вось на гэтым багацця ты не здабудзеш. То есть добры ўраджай, кошты на гэты ўраджай маленькія, а дрэнны ўраджай няма чаго прадаваць. Саранча, калі нападзе, тады ж хімікатаў было няшмат, яны сажрут все, што ёсць. То есть спёка, нічога не будзе, а можа быць і лівень такі, што будзе некалькі дзён ісці, і тады вось была дарога, а стала рака, натуральна рака, па якой вось дрэвы плывуць разам з загінуўшымі ягуарамі. То есть і таму вось гэты варыянт сельская мясцовасць, ён паступова, а ў некаторых і адразу разглядаўся як не той, які ім трэба. Яны ў аргентинскі горад. А калі казаць пра горад, то гэта Буэнос-Айрес. Астатнія гарады у параўнанні з Буэнос-Айресам не вельмі развіты, а гэта ўсё ж такі сталіца, гэта такія агні вялікага горада. Там шмат людзей, там можна знайсці працу, там зноў ж такі свае людзі могуць быць, то есть з імі можна сябраваць, адпачываць, праводзіць час, не тое, што вось адшэльнік вось дзесьці у місіёнасе ці вось гэтым у Чака. Былі яшчэ магчымасці такія, што можна ў горадзе жыць, працы няма, ну і ў сельскую мясцовасць на збор ураджаю, напрыклад, кукурудзы паехаць. То есть але гэта вось такія выпадкі, якія разглядаліся як часовыя. Всё ж такі у першую чаргу яны пасля пэўнага часу пражывання ў сельскай мясцовасці імкнуліся ў горад. У Буэнос-Айресе яго прыграды, таму што гэты Буэнос-Айрес развіты, ну і там шмат людзей. Здаецца, палова насельніцтва Аргентины зараз гэта у вялікім Буэнос-Айресе, то есть сталіца яго прадмесця. І вось яны там аселі. А скажитека, ласка, а кім маглі працаваць вось беларускія эмігранты ў Буэнос-Айресе? Якога рода гэта магла быць праца? Гэта магла быць цяжкая фізічная праца, таму што яны не мелі прафесіі. Былі выпадкі, тут нельга сказаць пра ўсіх, і калі мы кажам пра беларусаў у Аргентине, ды ў любой краіне, там жа лёсы людзей розныя, і кагосьці ўдалося добра уладкавацца, кагосьці не. Хтосьці змог засвоіць прафесію ці мову, хтосьці не вельмі. Так? То есть розныя лёсы. Таму былі выпадкі, напрыклад, чалавек там вывучыў мову, таму што малады прыехаў і, напрыклад, здабыў прафесію электрыка. Ён мае прафесію электрыка, ён ужо можа добра зарабіць. Хтосьці пайшоў на працу у будаўніцтва, напрыклад, то есть мог зарабіць. Звычайна, калі казаць пра прафесіі, то нашыя людзі вельмі часта працавалі сталярамі. То есть апрацоўка дрэў – гэта тое, што вось было характэрна для беларусаў і украінцаў. То есть вось калі там дрэваапрацоўчыя фабрыкі, яны наймалі вось беларусаў у тым ліку. Былі выпадкі, калі чалавек вось папрацаваў на такой фабрыцы, а пасля адкрыў сваю
справу. То есть такие были з-пад Барановичаў Артемій Полек. Это прозвище человека. То есть и он вось такое прадпрыемства невялікае адкрыў праз пэўны час і мэблю розную добрую под заказ рабілі там у стылі там нейкага Людовіка французскага барочную тыпу, то есть хтосьці іншую там заказвае, то есть маглі так працаваць. Але звычайна людзі, якія без працы, асабліва тыя, хто ўжо ва ўзросце, яны іспанскую мову вывучалі, ну што маецца вось на хаду, нікуды не хадзілі. Вось з паўсядзённага жыцця нейкія словы там запомнілі, але да канца жыцця яны на гэтай мове свабодна не размаўлялі. І яны маглі працаваць, напрыклад, на мясахладабойнях. Аргенціна займаецца экспартам ялавічыны, і таму там два такіх буйных завода, две фірмы амерыканскіх прычым адкрылі вось гэтыя хладабойні, там займаюцца забоем гэтай жывёлы і раздзелваюць гэтыя тушы. І там мінусавая тэмпература, павінны быць людзі, якія звыклыя да холода і фізічна развітыя. То есть там корову заганяют у стойла. Хтосьці у тыя часы гэта ўсё вручную, то есть кап'ём в голову забівае гэтую скаціну. Яна падае, ее трэба звязаць за ноги да рэек, якія на столе знаходзяцца, подвесілі, потом пілой, ручной пілой на две паловы гэтую тушу, пасля яе абмылі, пасля разделалі, і ўсё гэта прыблізна за 15 хвілін адбываецца. То есть вось такі поток. Таму калі чалавек, вот просто тыя людзі, якія наймалі на такую працу работніку, яны прыходзілі, глядзелі, фізічна развіты чалавек, на якой мове ён размаўляе, гэта не важна. То есть важна, што ён падыходзіць. І забіралі, і вось працавалі на гэтых хладабойнях. Шмат людзей працавала на заводах, вось там, дзе кузнечная справа, яны таксама там маглі працаваць. То есть завод, мясахладабойня, то есть майстэрня, сталяры. Хтосьці здабыў прафесію, мог там ткачамі, некаторыя уладкоўваліся, таму што вось гэтыя ткацкія фабрыкі, ну там не фабрыкі, там маленькія майстэрні, можна сказаць, яны вельмі часта былі заснаваныя яўрэямі, менавіта з России, а яны мову ведаюць, і наших людзей маглі наймаць. То есть калі нашы прыехалі без ведання іспанскай мовы, а вось тут па-руску размаўляюць, яны маглі дамовіцца і пайсці на працу. І гэта датычыцца толькі мужчынаў. У Аргенціне лічыцца, што жанчына не павінна працаваць. То есть там маладыя дзяўчыны, калі вось у іх ёсць нейкія там мэты зрабіць кар'еру, яны маглі вывучыць мову, яны маглі нейкую здабыць прафесію, але жаночую зноў ж такі, то есть і працаваць. Але калі яна выйшла замуж, все, то есть яна павінна ражаць, яна павінна з дзецьмі знаходзіцца ў хаце, ў доме, то есть мужчына павінен забяспечыць сям'ю. Нашы калі прыехалі, то звычайна жанчына сядзіць дома з дзецьмі, ці яны пайшлі, я маю на ўвазе жанчыны, працаваць зноў ж такі да яўрэяў у якасці хатніх работнікаў, то есть вось гэта для жанчын толькі адна рэальная перспектыва. Толькі такі шлях. А скажыце, калі ласка, а як, можа быць, характарызавалі вось беларусаў як работнікаў? Можа быць, ахвотна іх бралі, неахвотна іх бралі, альбо ніяк не характарызавалі? Вы чыталі маю манаграфію. Да, безумоўна. То есть, калі разглядаць беларусаў у якасці работнікаў, то яны мелі добрую рэпутацыю сярод бізнесменаў, праца наймальнікаў. Мясцовыя людзі, яны звычайна не жадаюць працаваць поўны працоўны тыдзень. Яны вельмі часта ў Буэнос-Айрэсе наймаюцца на працу, а праз пару тыдняў просяць дай аванс, і ўсім зразумела, што ён грошы гэты забірае і заходзіць. Беларусы не. Яны шукалі сталую працу. Яны працавалі 5 дзён на тыдні і нават суботу. Субота англійская субота, то есть гэта не поўны рабочы дзень, як бы сказалі ў Савецкім Саюзе, таксама такое было. І яны вось былі адказны ў сваёй працы. Таму сярод людзей, якія наймалі на працу, беларусы разглядаліся як тыя, хто можа працаваць, тыя, хто не будзе вараваць, то есть ім можна давяраць і разлічыць на тое, што яны будуць вось пастаяннымі працаўнікамі, або навучыў нейкай тэхналогіі, і яны будуць працаваць, і гэта прадпрымальніку добра, і нашым людзям таксама. Ну і паступова яны ж, калі некалькі год там працуюць, ім могуць павысіць зарплату, звычайна так і адбывалася. То есть і таму нашыя людзі, калі уладкаваліся на добрую працу, яны і атрымаліся, то есть і прадпрымальнікі гэта цанілі, і калі звальнялі кагосьці з прадпрыемства, то звычайна не беларусы.
Вельмі цікава. Вельмі усцешаная, што нават 100 гадоў таму беларусы былі добрыя працаўнікі. Гэта спецыяльная рубрыка, якую мы робім разам з онлайн-гіпермаркетам 21век.бай. Калі мы гаворым пра беларусаў, то вось такія характэрныя рысы для беларусаў, яны выяўляліся не толькі вось у працы, не толькі ў працавітасці. Таму што беларусы ў Аргентыне, яны таксама імкнуліся не проста уладкавацца на добрую працу, але і пабудаваць дом менавіта. Як і сёння арэндная кватэра лічылася ўсё ж такі не самым лепшым варыянтам, а вось пабудаваць дом гэта быў самы такі лепшы варыянт. Якім чынам будавалі дом беларус? Спачатку, конечно, арэнднае жыллё, а потым яны імкнуліся купіць зямлю, узяць крэдыт, і за які расплочваліся 10 год альбо нават болей. А вось калі ўжо прыйшоў час будаваць дом, то збіралася, можна сказаць, талака. Збіраліся сябры, збіраліся родзічы і будавалі дом цэлы дзень, а потым увечары смажылі мяса і, так бы мовіць, адзначалі гэта. Цікава таксама, якім чынам будавалі беларусы дом. Вось па ўспамінах Мерляка ён расказваў, што мясцовыя рабілі вельмі хутка. Яны прывозілі бляху, ставілі сцены, накрывалі іх, а замест дзвярэй выкарыстоўвалі занавеску з тканага матэрыяла. Эмігранты ж рабілі па-іншаму. Зямлю мясілі з саломай і засушылі ў форме каркасу. Калі сцены былі гатовыя, іх тынкавалі, каб дождж не размазваў. Таксама, калі дазвалялі магчымасці, то будавалі і з цэглы. Але так як ўсё ж такі клімат цёплы, з цэглы будавалі не з поўнай цагліны, а з чацвярціны, з чвэрці цэглы. І таму гэта атрымлівалася дзешавей і можна было вельмі хутка пабудаваць дом. Таксама цікава, што маглі будаваць дом адразу разам з пакоямі, якія можна было здаваць у арэнду. І вось беларусы, калі да іх звяртаўся па арэнду таксама беларус, то яны арэндную плату ставілі сваім землякам менш у 2 альбо нават у 3 разы. Калі вы таксама будуеце дом альбо таксама і імкнецеся да гэтага, як сапраўдны беларус, то, калі ласка, заходзьце на сайт 21век.бай, там вялікі выбар будаўнічых матэрыялаў і розных тавараў для дому, і карыстайцеся, калі ласка, прамакодам «Дзягель» на зніжку ў 7% на ўсе тавары, акрамя і так акцыйных, на спажытак. У вас у манаграфіі ёсць такі раздзел, які называецца «Стварэнне беларусамі аргентынскага дому». Што вы маеце на ўвазе пад аргентынскім домам? Мой падыход па гэтаму пытанню наступны. Людзі ўзаемадзейнічаюць паміж сабой, і бываюць узаемаадносіны афіцыйныя, фармальныя, напрыклад, на працы. Есть такое выказванне: няма такой прафесіі хороший чалавек. Чалавека разглядаюць як прафесіянала, як спецыяліста, які павінен выконваць добра свае прафесійныя функцыі. А есть узаемаадносіны паміж людзьмі, якія носяць вось гэты эмацыйны характар. То есть і людзі ў гэтых абставінах выглядаюць як сябры ці як сямейнікі. То есть у сям'і таксама ж такія адносіны. І калі я казаў пра вось стварэнне свайго дома беларусам у Аргентине, я меў на ўвазе, што чалавек будуе свой дом, сваю ўласнасць, у якой ён можа жыць сам, ён там можа жыць з сям'ёй, то есть ён мае магчымасць прывесці жанчыну і класці з ёй сям'ю, і таксама запрасіць сяброў у гэты дом, каб з імі бавіць свой вольны час. І калі казаць пра вось гэтыя ўсе этапы, то першапачаткова беларусы жылі на нейкіх прыватных кватэрах і здымалі той ці іншы пакой. Яны былі, гэтыя пакоі, не вельмі добрыя в плане утульнасці, то есть звычайна гэта вось закрытае памяшканне, і свет поступае толькі з дзвярэй і фрамугі, якая над дзвярыма знаходзіцца. А ўнутры там вось пісьменны стол нейкі, то есть ложкі і гэтак далей. І такіх вось пакояў можа быць шмат у чалавека, які здае яго людзям, якія выплачваюць яму гэтыя грошы. А пасля, калі ён меў, беларус, прафесію, калі ён працаваў ужо стала над тым ці іншым прадпрыемстве, ён назапашваў грошы, ён мог ці купіць дом, мог такое зрабіць. Рэдка, але такія выпадкі таксама былі. Ці пабудаваць разам з сябрамі самастойна той дом, які ён спланаваў. Для гэтага бралі
у банку крэдыт, ведалі, што грошы, там інфляцыя ў Аргенціне такая, што праз некалькі год ужо там застануцца капейкі выплачваць гэта банку. То есть бралі грошы, выбіралі нейкі кавалак зямлі, Буэнос-Айрэс разрастаўся, то есть актыўна ў гэты перыяд, маецца на ўвазе ў перыяд вось канца 30-га і ў 40-е гады. Таму што другая светная вайна, яна абарвала вось гэтыя эканамічныя сувязі з заходняй Еўропе, і тут прадпрымальнікі выраблялі ту прадукцыю, якую раней пастаўляла заходняя Еўропа. І ў той жа час кошты на прадукцыю сельскай гаспадаркі павысіліся, таму што праз Іспанію гэта ўсё ішло ў Германію, то есть і на гэтым вось нажываліся. Таксама пастаўлялі ў Англію, то есть маецца на ўвазе, вось Аргенціна паднялася менавіта ў другой светнай вайне з-за таго, што яна не ваявала, а вось эканоміка яе развівалася. І Буэнос-Айрэс развіваецца, прадпрыемствы пашыраюцца колькасна і маштабна, тыя, якія існуюць. Урад той ці іншай мясцовасці выдзяляе нейкія кавалкі зямлі, чалавек выплачвае за гэтую зямлю некалькі год, можа там пабудаваць дом. Звычайна, калі чалавек вырашыў дом будаваць самастойна, ён гэта рабіў у вольны час, то есть на выходныя ў суботу, нядзелю, і ставіліся, як вы правильно сказалі, нейкі каркас, ён з-за клімату цёплага не пакрываўся нейкім такім складаным матэрыялам, маглі жэсцю пакрыць, маглі нейкім нават прамасленым картонам пакрыць дзеля захавання. У зімовы перыяд у Буэнос-Айрэсе ніжэй 5 градусаў цепла вельмі рэдка апускаецца тэмпература. І таму вось такія простыя дамы маглі паставіць. Канешне, трэба была дапамога, і ўсім, хто мог дапамагчы, яны казалі. І вось гэтая талака сабіралася ў суботу ці нядзелю, і яны працавалі разам, то есть ставілі сцены, будавалі дах, звычайна будавалі за адну суботу і нядзелю, то есть вельмі хутка гэта рабілі. Не двухсхільны дах, а там вось па аргенцінскай традыцыі, скажем так, ён не плоскі, крыху пад вуглом стаіць, і там водасцёк знаходзіцца ў неабходным месцы. І вось гэты дах заліваўся цэментам, то есть і працавалі на ім прыблізна дзень-два, не более. То есть гэта называлася чанга. Вось у нас гэтае слово вядома па песні Чунга-Чанга, і гэтае слово вядома з песні, якую напісаў чалавек, які ўбачыў гэта ў Маскве. Я маю на ўвазе Чунга-Чанга слово. То есть там хтосьці з Афрыкі прыехаў. А ў Аргенціне вось чанга гэта вось такая калектыўная праца, бескаштоўная, то есть дзеля свайго сябра. І другі сэнс гэтага слова таксама есть, гэта халтура па-руску кажучы, то есть вот где-то чанга там трэба тоже зрабіць. У любым выпадку вось дом пабудаваў чалавек. Звычайна гэта сямейны чалавек, таму што будаўніцтва ўсё ж такі вымушае працаваць не аднаму, а некалькім людзям. Калі ў яго ёсць дом і ён халасты, тады ён можа прывесці туды жанчыну. Праблема заключалася ў тым, што выязджалі ў эміграцыю звычайна мужчыны, і таму калі чалавек вырашыў жаніцца, трэба знайсці жонку, а не жадалі браць шлюб з мясцовымі. Чаму? Аргенцінкамі, таму што яны вядуць такі вось лад жыцця, які для нас выглядае ненармалёвым. То есть ім пажадана добра бавіць час, яны не могуць, скажем так, распланаваць, як трэба размеркаваць грошы, якія атрымаў муж вось у пачатку месяца, напрыклад. То есть яны транжыры, яны гулёны, то есть бабы па начам шастаюць. Вот, гэта пра мясцовых аргенцінак, не нашых. То есть, а нашы ашчадныя, яны дамавітыя, і з нашымі можна размаўляць народнай мовай. Вось гэта вельмі важны момант. І таму было некалькі такіх вось шляхоў знайсці нявесту. То есть сярод тых, хто ўжо жыве ў Аргенціне, але такіх мала. Падраслі ў сем'ях, то есть маленькія дочкі, напрыклад, прыехалі ў пачатку 30-х гадоў, у 40-х ужо можна іх разглядаць як нявестак, але такіх вельмі мала. Можна паехаць у вось гэты штат Місіёнес Чака ці ў Парагвай, дзе займаюцца вось эмігранты сямейнай сельскай гаспадаркай. Мясцовыя дзяўчыны у гэтай сельскай гаспадарцы, калі папрацавалі ўсё дзяцінства, ім гэта ўжо не разглядаецца як той шлях, які трэба па жыцці
Яны таксама жадаюць вось добра пажыць у горадзе, напрыклад. Тут прыязджае чалавек, у яго ёсць ужо хата. То есть такія выпадкі былі. Палішук Скрыпель, Яков Скрыпель прыехаў у Парагвай, украінская сям'я выставіла дзяўчынак вось так у радок, і ён выбрал тую, якая спадабалася, і забрал, то есть і паехаў, вось забрал яе. А пасля ўся сям'я, дарэчы, гэтых украінцаў перасялілася з Парагвая да яго, в прынцыпе, не да яго, а спачатку яны ў іх жылі, а пасля вось ужо асобна. І яшчэ быў адзін шлях, гэта выпісаць дзяўчыну з радзімы, то есть па перапісцы пазнаёміліся, то есть казалі, што вось прыязджай, аплочвалі тады білет дзяўчыне, якая прыязджае ў Буэнос-Айрэс, прыязджала, і так ствараліся сем'і, скажем так. Зноў ж такі, вось людзі, якія у Аргентине нарадзіліся, у гэтых беларускіх сем'ях яны казалі, што вельмі шмат маладых хлопцаў так і засталіся нежанатымі, таму што няма дзяўчын, то есть вось на беларусках ці ўкраінках гэта таксама сваі, мала магчымасці ажаніцца, а з мясцовымі непажадана. Такія выпадкі былі. То есть мясцовымі былі, і гэта не заўсёды дрэнна. Там вось адзін з лідараў беларускай дыяспоры Владзіслаў Галевіч, ён ажаніўся на мясцовай. Ось у лістах да сябра ён кажа: "О, моя крыожа", крыолка маецца на ўвазе, па мясцовым, ашчаднасці не ведае, яна такая сякая, але ён з ёй сям'ю зладзіў, ён добра вельмі гішпанскую мову вывучыў, ён змог уладкавацца ў банк на працу. Пасля, калі ён ужо на пенсіі быў, ён працаваў яшчэ нейкім натарусам. То есть ён, дзякуючы падтрымцы гэтага чалавека, жанчына, я маю на ўвазе свае жонкі, змог зрабіць кар'еру. І дзеці ў іх, то есть дачка і сын нарадзіліся. Такія выпадкі, калі на мясцовыя жаніліся, былі, рэдка, але былі. І, на жаль, вось з-за таго, што не мелі магчымасці на сваіх ажаніцца, вось шмат маладых людзей так і засталіся халастымі і не склалі сем'ю. Таму вось калі ведаць гэты момант, вельмі смешна чытаць тых людзей, якія кажуць, што вось беларусаў прыехала 20 000, а праз некалькі пакаленняў іх стала там 40 000, такое не. Нараджальнасць там была і не такая, каб высокая, то есть і шмат людзей так і не змаглі вось займець сям'і. А вось сем'і, дзеці, а вось дзеці вось гэтых эмігрантаў, якія ўжо нарадзіліся ў Аргентыне альбо прыехалі малымі, як яны ўключаліся вось у гэтае жыццё ў новай краіне? Ёсць такое выказванне: у эміграцыі няма другога пакалення. То есть людзі, якія прыехалі беларусы ў Аргентіну, яны маглі ажаніцца паміж сабой, скласці агульную сям'ю, але новае пакаленне гэта ўжо аргентинцы, яны па закону аргентинцы, але гэта не самае важнае. Яны ўжо выраслі ў Аргентине у асяроддзі іспанамоўным. Бацькі былі выпадкі, і нярэдкія, самі пераходзілі на гішпанскую мову, таму што блытацца нельга і на працы, і тут. То есть і былі выпадкі нярэдкія, калі нават бацькі пераходзілі на гішпанскую мову, але калі яны вось маладыя ва ўзросце, конечно. Калі гэтага не адбывалася, калі бацькі размаўляюць па-беларуску, яны размаўляюць з дзецьмі на сваёй мове, а ты адказваюць на гішпанскай. То есть яны беларускую мову ўспрымаюць пасіўна, разумеюць, але самі ўжо не размаўляюць. А трэце пакаленне так зусім уже і не размаўляе. Калі з дзедам бабкай не камунікавалі, дык яны ўжо і не ведаюць беларускую мову. Маладое пакаленне нарадзілася ў Аргентине. На гэтых раёнах аргентинскіх яны гуляюць у футбол разам. Аргентинская зборная гэта тое, за што яны хварэюць па жыцці, нават калі ў Савецкім Саюзе апынуліся пасля гэтага. Гішпанская мова іх родная мова. Яны на ёй размаўлялі на раёне, яны на ёй размаўлялі ў школе. У школе палітыка такая, што ўсе вы аргентинцы, нягледзячы на тое, якой этнічнасці, якога рэлігійнага паходжання, расавага паходжання, усе аргентинцы, таму што жывеце, нарадзіліся ў Аргентине. Таму яны выхаваны вось такім чынам. Зноў ж такі, гэта вось звычайная такая рэч, але былі, канешне, выпадкі. Там я сустракаўся з Ганнай Бідько. Яна вось нарадзілася ў 45-м годзе ў Буэнос-Айрэсе, але яна жыла разам з бацькамі у хаце з тымі сверстнікамі, якія на раёне жылі. Яна не камунікавала. Калі прыйшла ў школу, яна не ведала гішпанскай мовы. І над ёй пачалі пасмейвацца, там вось кпіць з яе. То есть яна так абурылася, то есть ёй так горка стала, што яна нават вымушана, яна больш у школу гэтую не пашла. Маці вымушана была апошнія грошы даць, каб у прыватнай школе навучыць яе гішпанскай мове. І толькі пасля яна пашла ў гэтую школу. І заўсёды яна вось
такая траўма эмацыйная была, яна лічыла, што Аргенціна гэта не яе радзіма, то есть яна беларуская, яна вось арыентуецца на Беларусь, якая вось светлая краіна, якая ёсць дзесьці ў Савецкім Саюзе, вось там радзіма, а тут не, тут мы чужыя, то есть не, мы тут не такія. Такія выпадкі былі, але гэта не характэрна. Маладыя людзі, нават калі яны прыехалі 8, 10 год, 15 год нават, яны пераходзілі лёгка на гішпанскую мову, яны станавіліся сваімі, калі яны камунікабельныя, скажем так. Школу скончылі, яны там вось на працу пашлі, яны аргенцінцы, то есть яны ўжо нават да беларускай мовы, нават на рускай мове яны гэта ўсё для іх было ўжо не цікава па вялікаму рахунку. Цікава толькі калі яны палітычна вось сімпатызавалі Савецкаму Саюзу, ну каб штосьці даведацца, вось тады можа быць праз гэтую ідэалогію навучаць гэтую рускую мову, але гэта таксама гэта было, але гэта не прыводзіла да таго, што яны вывучалі беларускую ці рускую мову бацькоў. Іспанская мова мясцовая, каштальяна, как яны так кажуць, вось гэта іх родная мова, Аргенціна іх радзіма, сверстнікі, прыгоды, фестывалі, вось гэтая цікавасць такая. То бок можна сказаць, што унукі эмігрантаў яны ўжо вось гэтую беларускую ідэнтычнасць гублялі ці не? Конечно, можна. Ты что значит гублялі? У іх яе не было. То есть, я вось ведаеце, у чым справа? У нас ёсць такое меркаванне, вось такі погляд. Беларусы прыехалі сваім культурным нейкім кодам, яны яго перадаюць праз пакаленне, а пасля і вось сваім унукам, напрыклад, і гэта і далей. Так рэдка адбываецца. Такое можа быць. Я не кажу, што такое немагчыма. Такое можа быць. Вось, напрыклад, прыехалі беларусы, у іх шмат дзяцей, дачка выйшла замуж за украінца, пасля развялася і вярнулася да бацькоў з сынамі сваімі. Бабуля сидит, а унукі размаўляюць па-гішпанску. Яна разумее іх мову, але яна жадае размаўляць па-свойму. Яна кажа, так, размаўляем толькі па-беларуску. Яна можа не ўжываць слова беларуску, але па-нашаму скажа. То есть будуць яны вучыць вось мову бабулі, хош не хош, будуць вывучаць. Былі людзі, якія вось у сельскай мясцовасці вось такімі адшэльнікамі жылі. Да, так яны ў сям'і, вялікія сем'і, яны толькі па-беларуску. Ну, як на вёсках беларускіх размаўлялі, яны так і размаўляюць. Яны праз пакаленне гэта перанеслі вось дзеці. Я ў Аргенціне сустракаў жанчыну, якая размаўляла на беларускай мове лепш за мяне, таму што яна вырасла на ферме на Чакре в Парагвае. То есть вялікая сям'я Лабановскіх, это з-пад маладзечна людзі, прыехалі там шмат дачок, то есть яны там выраслі, то есть з індзейцамі яны не камунікавалі, а побач нікога няма. То есть і яна ведала беларускую мову лепш за мяне. Яна ўжо ў сталым узросце, то есть яна вось са мной размаўляла у адным з маіх зборнікаў, вось тым, які выдаў беларускія чакарэры. Кніжка «Эмігранты Чакарэра из другой Рэчы Паспалітай ў Аргенціне і Парагваю. Успаміны беларусаў і украінцаў». Амаль усе яны, гэтыя людзі, якія ў Аргенціне жылі, я ў 2010 годзе да іх прыехаў, вось гэтыя запісаў успаміны, яны ўсе размаўлялі па-іспанску. Па-руску размаўлялі толькі тыя, якія былі ў Савецкім Саюзе, а пасля вярнуліся ў Аргенціну. А вось гэтая жанчына, Ніна Лабановская, яна са мной размаўляла на беларускай мове. То есть, таму што яна вырасла на Чакре, то есть на ферме ў Парагваі ў беларускай сям'і. То есть, і да, яна вось так захавала. А яе дзеці ўжо не цікавяцца. Так я пра што? Звычайна сітуацыя наступная. Дзеці гішпанамоўныя, унукі гішпанамоўныя, ніякіх традыцый бацькоў яны беларускіх не ведаюць. Але ім вось проста цікава, радзіма вось гэтых бацькоў і дзядоў, якія прыехалі ў Аргенціну. Ім гэта цікава, таму што аргенцінская паўсядзённасць, штодзённасць, яна, калі шчыра, не вельмі добрая. Там злачыннасць. Калі вы будзеце ў Буэнос-Айрэсе, гэта абшарпаны горад. Вокны першага паверха абавязкова з кратамі, таму што вось парадка там няма. І людзі, якія вось гэтую аргенцінскую штодзённасць успрымаюць як недобрую, яны думаюць, а вось дзесьці там на радзіме продкаў ёсць лепшае, ім гэта становіцца цікава, і тады яны пачынаюць цікавіцца беларускай культурай. То есть яны спачатку вось адмаўляюць аргенцінскую рэчаіснасць, а пасля шукаюць беларускасці, вось штосьці там вось знаходзяць. А знаходзяць яны могуць у дзедоў з бабулямі знайсці, а можа іх і няма. Тады яны знаходзяць па падручніках, беларуская амбасада, што там адбываецца. Разумееце, вось такія рэчы. У сувязі з гэтым у мяне пытанне, а ці былі або ёсць нейкія арганізацыйна акрэсленыя суполкі беларусаў, нейкія грамадскія арганізацыі, дзе гэта вось цікаўнасць яна нейкім чынам падтрымлівалася
Калі мы кажам пра беларусаў у Аргенціне, тут трэба адзначыць наступнае. Гэта людзі у большасці сваёй, якія прыехалі ў 20-30-е гады з Польшы. У гэты перыяд беларуская самасвядомасць была больш высокага ўзроўня ў параўнанні з расійскай імперыяй. Яны ўжо называлі сябе беларусамі, але яны арыентаваліся на Савецкі Саюз, дзе была савецкая Беларусь, зноў ж такі. Разумееце, то есть у іх такі сацыяльны матыў, то есть там справядлівасць, сацыяльная роўнасць у Савецкім Саюзе. І іх прызналі за асобны народ. Вось гэтых сялян бяспраўных прызналі як асобны народ, які роўны з рускім, там, украінскім і іншымі народамі Савецкага Саюза. Таму, калі мы кажам пра арганізацыі, у Аргенціне вось менавіта міжваенная эміграцыя, вось гэтая сяляцкая, гэта, здаецца, адзіная краіна, Аргенціна, дзе вось гэтыя імігранты-сяляне зрабілі уласныя асобныя беларускія арганізацыі. То есть, калі мы будзем казаць пра Канаду, у Канадзе не было арганізацыі, якія ў назве сваёй мелі назву беларускія. Там рускія клубы канадцев, канадскія рускія клубы, у якія ўваходзілі беларусы і украінцы, якія вось па-стараму лічылі сябе часткай вось гэтага рускага народа. У Аргенціне беларусы стварылі свае арганізацыі. І вельмі важны момант, вось першапачатковая гэтая стадыя, калі гэтыя арганізацыі ўзніклі, таму што яны пасля і развіваліся, эвалюцыянировалі і далей. І яны ўзніклі ў 30-е гады. Беларусы былі ў гэтым апошнія сярод усіх, хто прыехаў з Рэчы Паспалітай. То есть яўрэі мелі свае арганізацыі, разумела, палякі мелі свае арганізацыі, украінцы мелі свае арганізацыі. А беларусы маглі вось у гэтую арганізацыю ўваходзіць, то есть, але сваіх не мець. Але калі вось усе зрабілі свае арганізацыі, ну, хош не хош, а беларусы пачынаюць думаць, а чаму б нам гэтага не зрабіць. І паколькі беларусы былі вось гэтыя прасавецкія арыентаваныя, сярод іх былі вельмі папулярныя камуністычныя погляды. Нават калі чалавек не камуніст, ён усё ж такі лепш пойдзе за чалавекам, які камуніст, чым за чалавекам, які кажа, што Польша гэта добрая краіна. Таму што яны з Польшы прыехалі не ад добрага жыцця. І калі мы кажам пра першую такую арганізацыю, якая мела назву, у сваёй назве мела слова беларускае, гэта Саюз украінскіх і беларускіх рабочых арганізацый у Аргенціне. А гэтая арганізацыя вынік перайменавання Саюза украінскіх рабытнічых арганізацый, які ўзнік у 28-29 годзе дзесьці. Гэта камуністы, якія вось сярод эмігрантаў стварылі вось гэтую арганізацыю, якая павінна была агітаваць за ўдзел у прафсаюзным руху, за падтрымку рэвалюцыянераў, вось гэтая праца. А сярод гэтых Саюза украінскіх рабытнічых арганізацый былі і беларусы з самага пачатку. Ну і пасля яны проста узнялі пытанне пра тое, што трэба перайменаваць беларусы ж ёсць. І палякі, сярод якіх камуністаў было няшмат, яны вось пасля прыехалі ў Польшу, яны расказвалі, як яны да камуністаў прыйшлі, да камунізму. І яны казалі, вось украінскія арганізацыі былі, а там беларусы пастаянна, то есть вось другая па колькасці полка, яны нам дапамагалі. То есть яны заўсёды ўзгадваюць беларусаў вось сярод гэтых людзей. А аргенцінскі ўрад, асабліва ваенныя, якія прыйшлі вось у 30-м годзе, гэта першы дзяржаўны пераварот, калі ваенныя прыйшлі да ўлады ў Аргенціне, яны да камунізму адмоўна адносіліся, яны арганізацыю секцыя змагання з камунізму нават стварылі. Ну і гэтая арганізацыя, я маю на ўвазе Субро, яна ў сярэдзіне 30-х гадоў вымушана была спыніць сваё існаванне. Але людзі вось гэтыя, якія мелі арганізатарскія здольнасці, якія мелі сувязі паміж сабой, яны пачалі арганізоўваць вось легальныя арганізацыі. І ў 1934 годзе у Буэнос-Айресе ўзнікла першая арганізацыя, яна называлася Беларуская культурна-прасветная грамада. То есть і калі казаць пра гэту арганізацыю, гэта былі беларусы, звычайна католікі, которые знаходзіліся ў складзе польскай асацыяцыі гэтых усіх клубаў. І калі ім сказалі, што трэба працаваць у русле польскага патрыятызму, яны сказалі, не, нам гэта не патрэбна. І яны стварылі вось гэтую культурна-прасветную грамаду ў 1934 годзе. І вось тут важны момант, сярод беларусаў беларуская нацыянальная свядомасць, яна вельмі часта, вельмі моцная была у католікаў. То есть іх было католікаў беларусаў няшмат, сярод тых, хто быў імігрантам беларусаў. Але вось нацыянальная беларуская самасвядомасць там была мацней, напрыклад, у параўнанні з беларусамі-палішукамі. У 1934 годзе была створана беларуская культурна-прасветная грамада. А пасля ў 1937 годзе было створана две яшчэ арганізацыі. Гэта беларуская бібліятэка імя Івана Луцкевіча і таварыства культура.
Гэта ўсё ў Буэнос-Айрэсе, але Буэнос-Айрэс гэта ёсць сталіца, вось гэта ўсё было ў сталіцы. А побач там ёсць прадмесці, якія там паміж Буэнос-Айрэсам і гэтымі населенымі яны лічацца гарады асобныя, там Сан-Мартин, Авелянеда. Дык вось пасля пачалі арганізацыі беларускія стварацца і вось гэтых прадмесцях гэтага Буэнос-Айрэса. А першая арганізацыя, якая аб'яднала вось гэтыя беларускія арганізацыі, то есть культура імя Луцкевіча і культурна-прасветная грамада. І гэта была беларуская федэрацыя, якую стварылі ў 1939 годзе у маі месяцы. І калі казаць пра 30-е гады, то у кіраўніцтве гэтых арганізацый звычайна стаят камуністы. Яны не афішуюць тое, што яны камуністы, но людзі, якія ў гэтыя таварыствы ходзяць, яны разумеюць, што вось яны такія. І ў 30-е годы яны з аднаго боку выпускает свою газету, называется «Новая газета» на русской мове. Яна рассказывае пра падзеі, якія адбываюцца ў гэтых таварыствах. Там нейкая вечарына, там нейкі спектакль і яшчэ нейкае мерапрыемства. Міжнародныя навіны публікуюцца ў новай газеце, і тады ідзе грамадзянская вайна ў Іспаніі. Людзей, беларусаў агітуюць на тое, каб яны збіралі дапамогу. Стварыўся беларускі камітэт вось дапамогі рэспубліканскай гэтай Іспаніі, і нават беларусы паехалі ваяваць у гэтую Іспанію. То есть пасля ў 39 годзе па выніку, скажем так, гэтай вайны у адным з нумароў быў спіс беларусаў і украінцаў, якія загінулі вось на гэтай вайне, і вось беларускі спіс складаўся з 21 прозвішча. То есть масава ехалі, дапамагалі матэрыяльна. Пасля стварылася беларуская гэтая федэрацыя. І людзі з аднаго боку прыходзяць, каб паразмаўляць на роднай мове са сваімі землякамі. З іншага боку, яны разумеюць, што гэта камуністычная арганізацыя, і ў гэтым накірунку вось кіраўніцтва працуе. Магло тое ці іншае таварыства даць, напрыклад, памяшканне, каб сабраліся, напрыклад, польскія камуністы, каб дамовіцца пра тое, каб стварыць сваю польскую арганізацыю імя Марыі Канапліцкай. Вось палякі тройчы так рабілі, то есть вось, здаецца, 2 разы яны збіраліся ў беларускім нейкім таварыстве. І тут узнікла праблема. Праблема ў тым, што людзі ўсе сімпатызавалі Савецкаму Саюзу. Ну, я маю на ўвазе ўсе беларусі сімпатызавалі Савецкаму Саюзу. Але далёка не ўсе з іх гатовыя былі змагацца за камунізм у Аргенціне. Значная частка гэтых людзей лічыла, што Аргенціна гэта краіна для іх чужая. Яны павінны вярнуцца на радзіму. І калі ў 39 годзе Савецкі Саюз далучыў заходнюю Беларусь да БССР, то яны гэтую падзею сустракалі радасна. То есть вось яны пасля гэтага вырашылі, трэба вяртацца ў Беларусь. Але вайна, то есть тут жа праз акіян нельга свабодна пераплыць. Савецкай амбасады ў Буэнос-Айрэсе няма. У Лацінскай Амерыкі зусім няма вось савецкіх амбасад. Самае бліжэйшае гэта ў Злучаных Штатах Амерыкі, і нават былі такія звесткі, хтосьці, нейкі актывіст зрабіў нейкія вось дакументы, паперы, каб аформіць у Савецкі Саюз пераезд такой. Але гэта вось некія паперы, мабыць, і былі падрыхтаваны, але практычна гэта нельга зрабіць, таму што вайна ідзе, і праз акіян ніхто не можа свабодна пераправіцца. І вось гэты канфлікт узнік, і ён, скажем так, стаў публічным. І ў 39 годзе быў першы кангрэс беларускіх арганізацый, а пасля другі быў кангрэс у 40-м годзе, то есть і яны вось на гэтым кангрэсе змаглі дамовіцца, што вось усё ж такі будзем жыць мірна, але новая газета перастала выходзіць, таму што рэдакцыя вось гэтай новай газеты была супраць таго, каб камунізм у Аргенціне праводзіць. А для камуністычнай партыі беларусы гэта была апора. Ну, як і прасавецкія ўкраінцы. Таму што сярод аргенцінцаў камунізм ніколі не быў папулярны. Там вось ніводнага разу камуністы, ніводны чалавек ніколі не перамог і не стаў там дэпутатам парламента Аргенціны. Здаецца, толькі 2 марксіста нейкія былі за ўсю гісторыю Аргенціны, і тут нейкія анархісты, ці то трацкісты, штось такое. А вот, то есть сярод аргенцінцаў камунізм не мае падтрымку, а вось сярод беларусаў мае, і некаторыя нават ячэйкі мясцовыя камуністычнай партыі былі выключна беларуска-украінскія. Таму тыя, хто звязаны з кампартіяй, яны вось не хацелі ад гэтага адмаўляцца, скажем так. А пасля пачалася Вялікая Адчайная вайна. Вось
Калі гэтую падзею ўзгадваць, тады трэба сказаць, што беларусы гэта вось людзі, якія адмоўна ўспрынялі напад на Савецкі Саюз. Сярод украінцаў былі нацыяналісты, там прасвіта, відроджанне, там две такія буйныя арганізацыі былі. Яны былі за тое, каб супраць Савецкага Саюза вось вайна пачалася і добра. Для іх гэта добрая падзея, трэба вось незалежную Украіну. Рускія эмігранты былі ты, якія казалі, што вось з немцамі прыйдзе крыж на тэрыторыю Расіі, якая стала савецкай. Частка белых эмігрантаў, белай эміграцыі там зусім мала, пару сотен чалавек, то есть рускіх там, вот этнічна рускіх пасля рэвалюцыі прыехала некалькі сотен, то есть у них ніводнай арганізацыі не было. То есть толькі газета выходзіла рускія в Аргентине, а ніводнай арганізацыі не было. І таму да, украінцы хтосьці за, сярод белых эмігрантаў хтосьці за, то есть беларусы усе супраць. І пасля гэтага быў арганізаваны беларускі дэмакратычны камітэт дапамогі Савецкаму Саюзу, гэта камуністы арганізавалі ўсё ж такі. І беларусы актыўна ўдзельнічалі ў зборы матэрыяльных сродкаў і медыкаментаў, там нейкіх рэчаў для Савецкага Саюза. Гэтая дапамога Савецкаму Саюзу была ў перыяд вайны і крыху пасля заканчэння вайны дзеля аднаўлення беларускіх гарадоў. То есть і агульная сума 500 мільёна песо сабралі беларусы вось у Аргентине. Зноў ж таки прыблізна, таму што былі беларускія арганізацыі, а былі і украінскія, дзе ўдзельнічалі беларусы. Ну і украінцы дзейнічалі ў беларускіх арганізацыях. То есть такая справа. Вось беларус жыве побач з арганізацыяй украінскай. Яна такая ж пракамуністычная, такая ж прасавецкая. То есть ён там спакойна ходзіць, то есть такія выпадкі нярэдка. Беларус жанаты на украінкі, то яна вось стала кіраўніком жаночай секцыі арганізацыі беларускай арганізацыі «Уберыся», напрыклад. То есть такія выпадкі ўсё рэальныя былі. Я пра тое, што вось беларусы актыўна ўдзельнічалі ў дапамозе Савецкаму Саюзу, а гэта суправаджалася яшчэ і камуністычнай прапагандай. А гэта зноў ж такі для аргенцінскіх уладаў непрымальна, каб тут распаўсюджвалі камунізм. Савецкаму Саюзу можна дапамагаць? Можна. Улады, яны аргентинскія былі настроеныя на тое, каб падтрымліваць Германію і Італію. Італьянцаў шмат у Аргентине. Яны былі настроены не прасавецкі, безумоўна. Але Аргентина нейтралітэт займае. І таму хтосьці падтрымлівае саюзнікаў альянтаў, то есть вось Злучаныя Штаты, Великабрытанія. Уплыў Англіі у Аргентине ў тыя часы вялікі. То есть яны могуць за гэтым займацца легальна. Хтосьці Італіі, хай будзе. Але камунізм нельга распаўсюджваць. І таму ў 43-м годзе, калі быў ваенны пераварот у Аргентине, то есть вот прыйшлі да ўлады ваенныя, там сярод іх быў Перон, спачатку не на першым месцы, яны да гэтай вось камуністычнай прапаганды сталі адносіцца адмоўна рэзка. І ў 44-м годзе проста закрылі тыя арганізацыі, якія гэтым займаліся. Беларускія у першую чаргу. А былі вось гэтыя бібліятэка імя Луцкевіча і культурак, якія не займаліся вось гэтым распаўсюджваннем камунізма, дапамогу збіралі, а камунізм не распаўсюджвалі літаратуру камуністычную ці там газеты камуністычнай партыі. То есть і яны засталіся незакрытыя. І яны арганізавалі беларускі цэнтр дапамогі радзіме і туды маглі грошы зноў ж такі дасылаць. То есть вот я калі казаў 500 000 песо, гэта вось агульная дапамога ўсіх арганізацый беларускіх за гэты перыяд. І калі казаць пра камуністычную прапаганду, зноў ж такі беларусы выкарыстоўваліся камуністамі ў варунках славянскага руху, які арганізавалі з Масквы. У Маскве пасля нападу па ініцыятыве Сталіна быў арганізаваны славянскі рух. На першым вось гэтым мітынгу ад беларусаў радыёмітынг зрабілі у жніўні 41-го года. Ад беларусаў там быў Янка Купала. Пасля ён быў як бы самым галоўным прадстаўніком беларусам у гэтым всеславянскім камітэце, які стварылі ў 41-м годзе. Пасля яго загібелі стаў на яго месцы Якуб Колас. Дык вось гэты славянскі рух стаў распаўсюджвацца і сярод славян Аргентины. Ён меў падтрымку, таму што, напрыклад, выхадцы з Балкан, я маю на ўвазе славяне, яны ж таксама супраць Германіі. То есть і яны вось у гэтых абставінах, калі ёсць агульны вораг, яны ў гэтых арганізацыях славянскіх удзельнічалі. І вось калі казаць пра гэты рух, то аргентинскія ўлады не дазволілі ў 42-м годзе зрабіць з'езд славянскі ў Аргентине. І яны правялі першы лацінаамерыканскі славянскі кангрэс у Монтевідео, гэта Уругвай, там праз раку пераплыць. І
там былі на першым месцы югаславы, на другім украінцы, а пасля беларусы. А гэтыя славянскія арганізацыі, калі прыйшлі ваенныя, вымушаны былі, ну, скажем так, спыніць сваю дзейнасць. А калі скончылася вайна, другая светная, тады адкрылася савецкая амбасада ў жніўні 46-го года. То есть Перон перамог на выбарах у 46-м годзе, і ён адразу ў той жа дзень падпісаў дакумент аб дыпламатычных адносінах з Савецкім Саюзам. Ну і савецкая амбасада з'явілася. І праз савецкую амбасаду гэты славянскі рух зноў стаў развівацца. То есть і вось адбыўся ў 46-м годзе другі славянскі кангрэс у Аргентине. И там белорусы складали уже другое место. То есть югославы, як и на першем месте, як и ранее, а другое место уже белорусы. Там здаецца, 160 было представников там югославов, а 104 это вот белорусы. Украинцев меньше за белорусов было. То есть вось коммунисты пропаганду праз белорусские организации, праз белорусскую прессу и праз славянские организации, где белорусы зноў ж таки прысутнічаюць. И падчас Вялікай Адчыннай вайны узніклі ў розных раёнах Аргентины беларускія камітэты дапамогі вось гэтай радзімы. Савецкаму Саюзу маецца на ўвазе. І пасля вайны яны сталі асобнымі арганізацыямі. То есть вось беларускія арганізацыі так вось былі масава прадстаўлены. Займаюцца беларусы такім чынам камуністычнай прапагандай у славянскім руху, у сваіх арганізацыях. І Перону гэта надакучыла. То есть і калі быў трэці славянскі кангрэс у 49-м годзе, а тады Тіто пасварыўся са Сталіным, і югаславы на гэтым у пачатку гэтага кангрэса скандал узнялі. То есть і там бойка адбылася, а паліцыя гэтага ўжо чакала. То есть яны ўмешаліся, яшчэ больш падбухторвалі. Ну і аргентинскія ўлады выкарыставалі гэты скандал і закрылі гэты славянскі рух. І беларускія арганізацыі, якія ў яго ўваходзілі, то есть абсалютная большасць беларускіх арганізацый была закрыта. У 49-м годзе. А пасля дзейнічалі ўжо ў пачатку 50-х гадоў арганізацыі, якія называліся клубы савецкіх грамадзян. І вот туды ўваходзілі беларусы і украінцы, прасавецкія украінцы, якія вось выхадцы з заходняй Беларусі, заходняй Украіны, якія разам былі і да гэтага, але былі розныя арганізацыі, украінскія асобныя, беларускія асобныя. А тут іх аб'ядналі ў агульныя інтэрнацыянальныя, скажем так, клубы савецкіх грамадзян. І яны там пачатку 50-х займаліся вывучэннем там вось марксізму, ленінізму, чыталі савецкую прэсу, агітацыю і марылі вярнуцца на радзіму. Ну а моладзь жадала Украіну, якая вось рай на зямлі, то есть яны нічога не ведалі, яны ж не жылі нават там. І тыя старыя, якія эмігранты прыехалі, яны ж не былі в Савецкім Саюзе ніводнага дня. То есть, а яны ўсе жадалі вось пераехаць. І гэта дазволілі толькі пасля смерці Сталіна. То есть вось смерць Сталіна ў Аргентине таксама вось гэтыя эмігранты адзначалі як такую жалобу. То есть там чарга грамадная ў гэтую амбасаду стаяла савецкую, каб там пастаяць у нейкім каравуле каля гэтага партрэта. Гэтыя вось жалобныя мерапрыемствы былі ў арганізацыях беларускіх, ну гэта не беларускія, гэта былі ўжо інтэрнацыянальныя клубы імя Горкага, Астроўскага, Толстого, вось такія. А ў 55-м годзе дазволілі вярнуцца на радзіму вось гэтым людзям. І каля 2000 беларусаў, больш за 4000 украінцаў пераехалі на Украіну і Беларусь. То есть пасля гэтага паменшала колькасць беларусаў у Аргентине. Прычым гэта была для беларускай справы, гэта была таксама страта ў тым плане, што самыя актыўныя уехалі. Тыя, якія вось атаясамлялі сябе з радзімай, з савецкай радзімай, але з Беларусі, што была ў Савецкім Саюзе. І тыя, хто засталіся, то есть яны ва ўмовах зноў ж такі ваенных дыктатур, якія пасля 55-го года Перона скінулі, усталяваліся ў Аргентине. Арганізацыі закрыты зноў ж такі былі. І яны адкрытыя былі вось гэтыя інтэрнацыянальныя клубы толькі ў 60-е гады. І туды ўваходзілі тады украінцы, беларусы і іх нашчадкі. Для гэтых людзей важна было, каб моладзь не шаталася па вуліцах, а каб яны былі пад наглядам і ў месцы, дзе яны не будуць там вось наркотыкі прымаць і гэтак далей. Злачыннасць зноў ж такі там рэзка узнялася. То есть і гэтыя арганізацыі былі створаны, і яны працуюць і да сённяшняга часу. Вельмі шмат з іх працуе. Ну не шмат з іх працуе. Зараз вось я быў у 2010 годзе ў Аргентине, і на той час дзейнічала 6 вось такіх арганізацый. То есть там вось я быў у клубе імя Максима Горкага, там ёсць помнік Горкі разам з купалам. То есть бібліятэка імя Кубаколаса там. Але там вось у гэтым клубе імя Максима Горкага, які быў самым буйным клубам у сярэдзіне
50-х гадоў з моладзі ніводнага няма ні беларуса, ні украінца. То есть гэта клуб, які арганізавалі беларусы і украінцы, сталага ўзросту людзі там беларусы і украінцы, але моладзь там тая, якая на раёне тут жыве і якая цікавіцца беларускай і украінскай культурай і могуць тут прыйсці там танцамі займацца, ці там каратэ, зал здаюць, то есть такое. То есть зноў ж такі клуб імя Мікалая Астроўскага, ён і зараз дзейнічае, то есть побач вось з гэтым імя Горкага. Вельмі, скажем так, утульны клуб. Я быў на мерапрыемстве, 200 чалавек на ім прысутнічала. То есть спачатку канцэрт, моладзь выступае, песні. Так, не так. Спачатку моладзь выступае, танцы. А яны ведалі, што беларускія госці тут знаходзяцца. Меня пасадзілі там, я гэта сядзеў, слухаў, глядзеў. Там, я так разумею, для мяне праспявалі «Касіў ясь канюшыну». Беларускі танец. Я такія танцы не ведаю, але там харэограф можа паставіць што заўгодна, абы быў беларускі строй. Украінскія шаравары, то есть хлопцы там таксама свае танцы. Сталага ўзросту людзі паюць беларускія украінскія песні, украінскія большасці. Гэта залежыць ад таго, хто на баяне іграе. То есть калі падабаюцца украінскія песні, будуць украінскія. А пасля, да, гэта вот канцэрт, а тут вот столы стоят и кушают. Ну, обычно яшчэ не кушают, смотрят, а уже талерки есть. То есть под конец гэтага ўсё уже можно покушать, а пасля столы раздвигаются и танцы. То есть танцы не беларускія, аргентинские танцы. Я как советский человек, я вось тады, калі убачыў, што адбываецца, я сябе неёмка адчуваў, тому что у меня вось такой вось сучасная дыскатэка, гэта зразумела, скопам сталі дрыгаюцца людзі, ці бальныя танцы парныя, гэта штосьці такое, што трэба вучыцца, а там танчаць усе ў пары, і я не ведаю, як гэтыя танцы называюць. Гэта не танга, то есть, але вось гэта прыгожа глядзець. То есть гэта звычайна не маладыя людзі, то есть моладзь там таксама ёсць, але звычайна гэта не маладыя. То есть яны танчаць, пакуль апошні чалавек не пратанчыць. То есть баяніст там зараз тэхніка такая, што можна на баяне граць, да яшчэ як аркестр можа штосьці гучаць. То есть вось он іграе, пакуль апошняя пара не сыдзе. Да апошняга чалавека. Дзякуй вялікі, вельмі цікава. Так, некалькі пытанняў ад нашых падпісчыкаў, якія задавала ў інстаграме, у тэлеграме загадзя. Яны некаторы супадаюць з тым, што можа абмяркоўвалі, але ўсё адно вас папрашу коротка на іх адказаць. Наперад. Так. Аделанты, як кажуць у Аргентине. Так, наш падпісчык з інстаграма Зміцер 100. У якія гады і па якой прычыне адбывалася хваля эміграцыі беларусаў у Аргентыну? Мы пра гэта казалі. Самая масавая была з заходняй Беларусі, калі быў міжваенны перыяд, і заходняя Беларусь знаходзілася ў складзе Польшчы. Тады выехала прыблізна 20 тысяч беларусаў. Так, і другое пытанне да яго, ці стваралі беларусы ў Аргентине свае згуртаванні? Таксама гэта толькі што абмеркавалі. У 30-е гады вось гэтыя арганізацыі створаны, і яны пасля ў 39-м годзе арганізаваліся ў Федэрацыю беларускіх арганізацыяў і таварыстваў Аргентине. Пасля вайны быў Беларускі саюз культурных арганізацый, здаецца, так ён называўся. Але гэта ўсё скончылася ў 49-м годзе, а пасля былі інтэрнацыянальныя клубы савецкіх грамадзян, у якія ўваходзілі украінцы і беларусы. Так, пытанне ад падпісчыка з Telegram РБМНХ. Неяк так чытаецца нік. Наколькі першыя беларускія эмігранты ў Аргентыну захоўвалі сваю беларускасць, школы, зносіну сям'і, як хутка нацыянальная ідэнтычнасць размывалася? Разумывалася она у залежнасці ад таго, як уключаны беларусы былі ў грамадскія адносіны ў Аргентине. Моладзь уключана, і яна хутчэй аргентинізавалася, асімілявалася хутчэй моладзь. Сталае пакаленне лічыла сябе беларусамі, захоўвала свае традыцыі. Яны маглі штосьці адзначыць нават рэлігійна ў сваіх арганізацыях, вось гэтых беларускіх ці нават вось савецкіх грамадзян. Што датычыцца захавання мовы, то у Аргентине я не ведаю ніводнага выпадку, калі вывучалі беларускую мову. Літаратура ішла на рускай мове. Выходзіў беларускі ілюстраваны календар 39. Гэты календар выходзіў адзін раз на год, альманах такі. Ён выходзіў у 39-м, 40-м, 41-м, 42-м, 43-м і 46-м годзе. То есть усяго было іх 5. І гэты альманах быў на рускай мове, але там былі беларускамоўныя вершы, там былі беларускамоўныя нейкія артыкулы. Такое магчыма было. Там нават быў беларускі алфавіт.
але школ беларускіх не было. Самае, што маглі зрабіць для захавання свайго, гэта вывучэнне рускай мове. Украінскую мову таксама вучылі, беларускую я такіх выпадкаў не ведаю. І апошняе пытанне ад падпісчыцы з Instagram. А Шота. Былі рэгіёны, з якіх асабліва актыўна ехалі ў Аргентыну? Можа быць, з Гродна? Нет. Самый актыўны рэгіён, адкуль ехалі ў Аргентину, гэта Палессе. З палескага ваяводства выехала прыблізна 40% беларусаў у межваенны перыяд. То есть горад Гродна гэта горад, гэта горад, там польская культура і яўрэйская дамінавала. То есть калі мы кажам пра вось людзей, якія масава былі прадстаўлены, якія найбольш там удзельнічалі, гэта з Палесся, палюшаўкі. І зноў ж такі, яны вельмі часта былі, не вельмі беларуска арыентаваны, яны былі арыентаваны хутчэй на Савецкі Саюз, скажем так. А беларускую самасвядомасць падтрымлівалі, мелі і падтрымлівалі ў першую чаргу гэта жыхары, вось, скажем так, сучаснай Гродзенскай, Мінскай і Віцебскай абласцей, якія да 1939 года былі ў складзе Польшы. То есть Браслаўшчына, вось глыбокая, вось маладзечна зноў ж такі. То есть Баранавічы, вельмі шмат прадстаўлена людзей з Баранавіч, таму што там, здаецца, было менавіта агенцтва, якое вербавала ў Аргенціну. То есть вот ад гэтага залежала. Гродна вельмі мала. Пасля вайны ў Гродна жылі вось Сімановічы, напрыклад, якія пераехалі. Гарустовічы, яны пасля ў Мінск пераехалі. Сімановічы вярнуліся ў Аргенціну. У Лідзе шмат людзей, тых, хто вярнуўся з Аргенціны. Гродна? Не. Дзякуй вялікі за вельмі цікавы расповед. Я вельмі раю тым, хто зацікавіўся, пачытаць манаграфію беларусы ў Аргентіне, тому што там нашмат больш цікавых фактаў, успамінаў, цытатаў і гэтак далей. Мне было вельмі цікава, і я спадзяюся, што вашы даследаванні будуць плённымі і далей. Дзякуй, паважаныя слухачы. Цікавіцеся гісторыяй, гэта вельмі добра. Подписывайтесь, калі ласка, на соцсеткі падкасту, каб не пропускаць новыя выпускі. Я вельмі ўдзячная патронам на платформе Patreon і Buy Me Coffee, і да новых сустрэч.